Трэцяя кніга цароў, раздзел 3. І прадніўся Саламон з фараонам, царом егіпецкім, бо ўзяў за жонку дачку фараона і ўвёў яе ў горад Давідаў, пакуль яшчэ не пабудаваў дом сабе і дом Господаў у муры кругом Єрусаліма. А народ ускладаў ахвяры на ўзгорках, бо не быў пабудаваны дом для імя Господавага у тую пару. А Саламон любіў Господа і хадзіў паводле загадаў Давіда, бацькі свайго, за выключэннем таго, што складаў ён ахвяры і каджэнні на ўзгорках. Такім чынам пайшоў цар у Габаон, каб там ускласці ахвяру, бо там быў найвышэйшы ўзгорак. Саламон усклаў на той ахвярнік 1000 целаспаленняў. У Габаоне з'явіўся Саламону ноччу ў сне Господ і сказаў яму: «Прасі, што хочаш, і я дам табе». І Саламон кажа: «Ты аказваў слузе твайму Давіду, бацьку майму, вялікую міласэрнасць, бо ён хадзіў сам перад табою у праўдзе і справядлівасці і з праўдзівым сэрцам адносна цябе. І захаваў ты яму вялікую сваю міласэрнасць і даў яму сына, што сядзіць на пасадзе яго, як гэта ёсць сёння. І вось цяпер, Господі, Божа мой, ты ўчыніў так, што царую паслугач твой на месцы Давіда, бацькі майго. Я ж вельмі малады і не ведаю свайго выхаду і ўходу. І паслугач твой між народа, які ты выбраў, народа вялікага, якога нельга палічыць, а не пералічыць. Дык дай свайму паслугачу сэрца мудрае, каб мог судзіць народ твой і адрозніваць, што добрае, а што благое. Бо хто ж можа судзіць гэты шматлікі народ твой?» І спадабалася Господу тое, што прасіў Саламон. І сказаў Бог Саламону: «За тое, што ты выказаў гэтую просьбу і не прасіў для сябе ані доўгага жыцця, ані багацця, ані жыцця ворагаў тваіх, але прасіў ты сабе мудрасці, каб умець судзіць, я вось раблю з табою паводле просьбаў тваіх, і я даю табе сэрца мудрае і разважнае. Так што такога, як ты, не было перад табою і не будзе пасля цябе. Але я даю табе і тое, пра што ты не прасіў. Гэта значыць багацце і славу такую, што падобным да цябе не будзе ніхто з цароў ва ўсе дні жыцця твайго. А калі ты будзеш хадзіць дарогамі маімі і пільнаваць прыказанні мае і загады мае, як рабіў гэта Давід, бацька твой, то я зраблю доўгімі дні твае». Такім чынам прачнуўся Саламон і зразумеў, што гэта быў сон. І калі прыйшоў ён у Єрусалім, стаў ён перад каўчэгам запавету Господа і склаў ахвяры целаспалення і прынёс ахвяры прымірэння і зрабіў застолле для ўсіх паслугачоў сваіх. Тады прыйшлі да цара 2 жанчыны-распусніцы і сталі перад ім. І адна з іх кажа: «О, гаспадару мой, я і гэтая жанчына жылі ў адным доме, і пры ёй у доме гэтым я нарадзіла. На 3-й дзень пасля мяне і яна нарадзіла, і былі мы разам. І апрача нас 2 нікога іншага з намі ў доме не было. А ноччу памёр сын гэтай жанчыны, бо яна задушыла яго, калі спала. І яна, устаўшы глыбокай ноччу, з-пад боку майго моўчкі ўзяла сына майго, калі паслугачка твая спала, і паклала на сваіх грудях, а свайго сына мёртвага паклала на мае грудзі. І калі я ўстала раніцай, каб пакарміць сына свайго, ён аказаўся мёртвым. А калі пры дзённым святле я больш уважліва да яго прыгледзелася, то зразумела, што не мой гэта сын, якога я нарадзіла. І другая жанчына адказала: «Гэта няпраўда, бо мой сын жыве, а твой памёр». А тая казала: «Ты хлусіш, гэта твой памёр, а мой жыве». І так спрачаліся яны перад царом. Тады сказаў цар: «Гэтая кажа: сын мой жыве, а твой сын мёртвы». І тая адказвае: «Няпраўда, бо твой сын мёртвы, а мой сын жыве». І загадаў цар: «Прынясіце мне меч». І калі прынеслі цару меч, загадаў ён:
Падзяліце жывое дзіця на 2 часткі і дайце адной палову і другой палову. І жанчына, якой сын быў жывы, бо ўзрушылася сэрца яе дзеля сына яе, сказала цару: «Прашу, гаспадару, не забівай яго і жывога аддайце ёй». А другая казала: «Падзяліце, хай не будзе ён ані табе, ані мне». І цар пастанавіў: «Дайце той жывое дзіця і не забівайце яго, яна маці яго». І пачуў увесь Ізраіль пра гэты суд, як вырашыў цар, і баяліся цара, бо бачылі, што ў ім мудрасць Божая, каб чыніць суд.